мажоры, а можа хтосьці іх прапіхвае, а можа яны з кімсьці правільна спяць. Дарэчы, гурт Hangover in Minsk існуе менш чым паўгады, але выдала альбом, кліпы, мерч і дэбютавала на двухдзённым фестывалі ў Мюнхене. Адгадайце, як яны так прыўспелі? Я займаюсь, можа, па 3 ці 4 гадзіны ў дзень. В дзень? То есть тут няма нейкага цуду? Не. Просто все с вами понятно, вы просто работаете. Ну, интервью закончено. Давайте поплачем под Black Metal. Вельми продуктивный вокер, штотыднёва выпуская по синглу, а то и по 2. Асобна адзначу настрой перадапошняга трека, кармёны снэм, вакал стварае класны дэпрэсіўны вайб. І на іншых треках, што выходзілі апошнім часам, зусім іншы настрой, і гэта дае падставу памар, што альбом будзе вельмі разнастайны. І яшчэ адны невесёлыя меншукі Hangover in Minsk выпусцілі альбом. Давай паслухаем іх хіт, які яны зрабілі сумесна са шведскім калегам Кімом Карлсонам. Гэта эмацыйная, блізкая да гатычнага настрою песня Party is Over. На яе нават выдалі кліп, дзе пасля моцнага куцяжа вакалістка Нокт прачынаецца пад сталом у барухе. Разумее, што яе забылі і закрылі, і што там было далей.